Алесь, добрый дзень. Дзякуй вялікі, што пагадзіліся даць нам інтэрв'ю. Віншуем вас з вызваленнем. Вельмі рады бачыць нас на волі. Распавядзіце, як вы сябе адчуваеце, як са здароўем? Ну, адчуваю сябе яшчэ псіхалагічна не перастроены до конца. Зразумела, што гэты перыяд працягнецца нейкі час, бо калі ты доўгі час знаходзішся ў адных умовах, яны значна больш такія суровейшыя, чым звычайнае цывільнае жыццё звычайнага чалавека. Ты займаешься абсалютна іншымі справамі, ці абсалютна іншыя праблемы, ты маеш рэальны ціск увесь час. Вось это все прысутнічала, прычым не адзін месяц, а гады, вось такое жыццё. І потым пасля гэтага ты апынаешься ў вольным свеце, вось, а реально тут вольны свет, вось, і ты просто як бы адчуваеш сябе, як быццам бы ты выскачыў там з агня у полымя, там, ці наадварот, вось. Просто іншая, канешне, вот, псіхалагічная сітуацыя, она патрабуе перабудовы, вось, і псіхалагічнай перабудовы ў першую чаргу. Вось я гэты перыяд адаптацыю зараз праходжу, трэці дзень як на волі, таму частка мне в гэта паверыла, частка яшчэ фізічна я ў гэта яшчэ не зусім веру. Вось нейкія звычкі, там все тое, што было ў турме, это все яшчэ застаецца пры мне. Я думаю, што праз нейкі час ж такі, ну, гэта пройдзе, я адчуюся сапраўды ўжо вольным на ўсе 100%. Што тычыцца здароўя, то медыцына там была вельмі такая слабенькая. Дактары хорошыя ў калоніях, нічого не скажаш, і в СІЗО, і калоніях яны дапамагалі наколькі маглі. Іншая справа, што магчымасці ў дактароў там вельмі абмежаваныя. Это звычайна вузкі набор лекаў, вось, які не дае магчымасцяў ім добра, там адсутнасць всялякае абсталявання, вось. Цяжкасць патрапіць, вось, на лечэнне ў бальніцу, калі у цябе цяжкія хваробы. Гэта я все перажыў там, вось. Но тым не менш ёсць праблемы, якія я думаю, што в бліжэйшы час я там буду займацца. Это зразумела, зубы, як ва ўсіх палізняволеных, бо там ніякае лечэнне не было. Стаматолог адзінае, што рабіў калоніі, аторваў зубы, вырываў іх, вось. Ну, пломбы, якія яны ставілі, это часовыя пломбы, якія вылеталі там праз месяц, праз два ў людзей. Вось, таму гэта іншыя там некаторыя такія больш як бы складаныя хваробы. Ну, думаю, што бліжэйшы час я все ж таки прывяду себя ў норму і буду працаваць, буду працягваць жыць нармальным жыццём, як і ўсе людзі на волі. Да, дай Бог. Вы апынуліся тут у Літве, аднак большасць палізняволеных была вывезена ва ўкраіну. Ці вы ведаеце, чаму вось вас менавіта ў Літву адправілі? Яны яшчэ дабіраюцца, і складаная дарога да волі атрымліваецца, хоць яны зараз на волі, але Украіна знаходзіцца ў стане вайны, это зразумела абцяжарвае вось эту іхнюю лагістыку дабірання. Вось наш калега, мой сябра Владзімір Лапковіч яшчэ знаходзіцца ў дарозе, незразумела абсалютна, калі яны з'явіцца там сёння, заўтра, паслязаўтра, але мы вельмі яго чакаем. Вось у выніку вызвалення вось этой групы палізняволеных двое з вясноўцаў выйшлі на волю, гэта я і Владзімір Лапковіч. Яшчэ некалькі чалавек знаходзіцца ў турме. Сядзіць Валентин Стефанович, Марфа Рабкова, нашы валанцёры яшчэ двое, вось. І мы, безумоўна, чакаем, што вот вызваленне палізняволеных працягнецца, што гэты працэс будзе ісці далей. Вось. Чаму мяне вывезлі такім шляхам, я не ведаю. У нас група зараз была 10 чалавек, вот, якая наўпрост ехала ў Вільню. Гэта звязана, ну, з нейкімі пытаннямі дамоўленасці, скажем так, паміж амерыканскай дэлегацыяй, беларускімі ўладамі, ну вот і украінскімі ўладамі, як мы зараз, прачытаўшы там інфармацыю, ведаем зараз, што ішлі актыўныя перамовы там на ўзроўні прэзідэнта Зеленскага, то, безумоўна, мы всім удзячны, хто браў удзел у нашым вызваленні. Гэта і амерыканскія ўлады, гэта і украінскія ўлады, гэта літоўскія ўлады, гэта шырокая грамадзянская супольнасць, гэта ну, просто у меня не хапае часу называць усіх тых, хто далучыўся да вось этого працэса нашага вызвалення. Я ўсім моцна ўдзячны і спадзяюся, яшчэ раз кажу, што гэты працэс вызвалення, ён працягнецца, бо нават ведаючы, вось адчуваючы, што мы павінны былі быць на волі апошнія там месяцы, скажем, пасля таго, як у верасні
была выпущена група больш 50 чалавек, стала зразумела, што будуць і наступная група, але кожны дзень я як бы, ну, думаў наконт таго, што гэты працэс можа і сарвацца ў любую хвіліну. Па тых ці іншых прычынах это ўсё настолькі непэўна, настолькі гэта ўсё ў волі знаходзіцца палітычных людзей, якія апынуліся ў палітыцы. З беларускага боку это вельмі як бы жорсткія людзі, вельмі часам як бы са сваёй логікай падзей. І што будзе заўтра, тут цяжка сказаць, вось, но я вельмі спадзяюся, што гэты працэс працягнецца, бо вельмі важна тут цвёрдая пазіцыя і краінаў еўрапейскага звяза, всяго еўрапейскага звязу з тым, каб настойваць пра поўнае вызваленне палітычных вязняў Беларусі з аднаго боку, з другога боку спыненне рэпрэсій у Беларусі, таму што ў нас адбываецца што? Адной рукой яны выпускаюць палізняволеных, другой рукой яны набіраюць палізняволеных. І тое, што мне распавялі мае вісноўцы, бо я не ведаў этой інфармацыі, што і наши вельмі даўнія знаёмыя, там лідары і актывісты грамадзянскай супольнасці, якія працавалі там дзесяткі гадоў у Беларусі, вот зараз яны працягваюць быць арыштаваны, зараз яны трапляюць зноў у турму, хаця вот яны нейкім чынам пазбегалі гэтай турмы гэтыя ўсе гады. Вось. Таму гэта трэба спыняць. Гэты гандаль палізняволенымі трэба спыняць. Бо з аднаго боку, у меня такія двойныя пачуцці. Я вельмі рады, што я на волі, што я ўбачыўся з сям'ёй, з жонкай, са сваімі сябрамі, калегамі, што, бо тэрмін мой быў яшчэ 5 гадоў у турме, гэта ўжо як бы, ну, даволі такой доўгі час, ось і так доўга сидзіш, яшчэ доўга сидзець. Это псіхалагічна, это не проста все вытрымліваць было. Але з другога боку, мы павінны, як бы, ну, от я звяртаюся да і грамадзянскай супольнасці, і да, скажем, тых людзей, якія прымаюць палітычныя рашэнні, мы павінны працягваць аказваць ціск на беларускія ўлады. Пра вызваленне з патрабаваннем вызваліць всіх палізняволеных і спыніць тыя палітычныя рэпрэсіі, якія працягваюцца ісці кожны дзень, працягваюцца ісці на Беларусі, якія не даюць беларусам вольна ўздыхнуць, не даюць беларусам спакойна жыць. Вы ўжо ўзгадалі вашых калегаў, якія застаюцца за кратамі, Валянцін Сцефановіч, Марфа Рабкова, Наста Лойка. Ці вы ведаеце што-небудзь пра іх? Некаторыя звесткі, ну, такія вельмі лаканічныя, вядомыя, таму што вось якраз в этой групе, у якой я быў вызвалены, была жанчынка, яна грамадзянка Латвіі сама, якая сидзела ў калоніі, дзе сидзелі іншыя палітычныя зняволеныя. Яна яшчэ не ведала, што, напрыклад, вызвалялі там Марыю Калеснікаву, она не ведала, што вызвалялі іншых жанчын, бо ўсё это адбывалася паасобку іх. Вось я распытваюся яе пра Марфу Рабкову, як яна, но она кажа, што яна, ну, як бы ёсць там, яна рухаецца, яна не ізалявана, там яна знаходзіцца з іншымі зняволенымі, там з іншымі в атрядзе там сваім. Это ўжо як бы такія звесткі, якія трохі супакаиваюць, што прынамсі яна хаця бы ў нармальным там фізічным стане, прынамсі звонку так. Вось, это важно. Што тычыцца Валянціна Сцефановіча, яго трымаюць у турме, закрытай турме, там мінімум інфармацыі, мы зараз не ведаем, які ў яго стан, але вельмі спадзяемся, што ў яго все добра і што ў наступных групах будуць нашыя вось калегі, нашыя сябры, тых, хто будзе вызвалены. Гэта ўжо другое зняволенне для вас. Вы былі ў турме з 11 па 14 год, і вось зараз зноў былі ў турме. Ці гэта другое зняволенне неяк адрознівалася ад вашага першага? Ну, шмат у чым, асабліва першыя месяцы, вот это знаходжанне ў СІЗА, якім мы прабылі амаль 2 гады, вось на Валадарцы Мінска, но вельмі нагадвала тыя ранейшыя часы, ну, са сваімі нюансамі, але тым не менш, такое пэўнае дэжавю ў мяне было, што я вярнуўся як бы туды, дзе я быў недаседзеў свой першы тэрмін, бо па першым прысудзе мне было давалі 4,5 гады, я сидзеў 3 гады. Вось як бы было такое псіхалагічнае адчуванне, што я яшчэ свой тэрмін не дабраў. І от я вярнуўся яго дабіраць в СІЗО зноў праз
нейкі час такое як бы дэжавю было, тым больш што асноўныя там распарадкі, праца гэтай всего сезону, все заставалася такім самым, і камеры, у якіх я сидзеў, яны былі недалёку ад тых камер, дзе раней сидзеў. Все гэта было вось такім чынам. Але былі істотныя змены, звязаныя з тым, што сам рэжым утрымання палітзняволеных, ён стаў больш жорсткім, больш такім садысцкім, я сказаў бы. Жорсткае абыходжанне стала абсалютна нормаю. Вось, было поўнае пазбаўленне перапіскі, інфармацыі. Вось. Урэшце нават у дзень вызвалення, вось 2 дні таму, мяне забралі ўсе мае рукапісы, все тыя нешматлікія лісты, якія даходзілі да мяне за гэты час. Это была вельмі невялікая перапіска, але тым не менш. Я напісаў там фактычна кнігу ўспамінаў, 2 кнігі ўспамінаў, якія былі ў рукапісным стане. Это все як бы оно знікла зараз. Вось, і такія вось рэчы яны нагадваюць 30-е гады, калі мне распавядалі, што палілі рукапісы, кніжкі, там, запісы беларускіх пісьменнікаў, арыштаваных в 1937 годзе. Это все адбывалася ў двары КДБ ці ў двары Валадаркі. Вось, знішчалася вось гэта памяць, скажем так, і людзей, і іхнія перапіскі, іхнія эмоцыі, таму што мне былі вельмі дарагія, напрыклад, тыя лісты, якія прыходзілі да мяне ад жонкі, на пачатку ад сяброў. Але ў гэтым годзе, у 25-м вогуле ніякіх, все гэта спынілася. Мне за весь год я атрымаў толькі 1 ліст ад жонкі, і все. Яна ад мяне вогуле нічога не атрымала. Это значит, была поўная такая ізаляцыя вось інфармацыйная. І гэта, вядома, такія новыя вось моманты. Таксама больш актыўна ўжываліся дадатковыя пакаранні, такія як змяшчэнне ў буру, это ПКТ. Вось, это турма ў турме, дзе ты сидзіш там у 6 квадратах, там 10 квадратах яшчэ з кім-небудзь, і это месяцамі цягнецца вось гэтае зневоленне там же ж, вось у турме фактычна. Гэта ўжыванне актыўнае крымінальнае пакаранне за так званыя парушэнні, якія многія прайшлі беларускія вязні дадатковыя, калі ім пасля падчас адбывання тэрміна дадавалі яшчэ і годы, 2, там яшчэ тыя суды бясконцаны могуць паўтарацца. Вось. І гэта таксама моцны псіхалагічны ціск на людзей. Калі ты не ведаеш дакладна, калі у цябе там скончыцца тэрмін твайго зняволення, у любы момант улады могуць прыцягнуць твоё зняволенне. Гэта все арганізавана зараз вельмі ў такую канкрэтную сістэму ціска псіхалагічнага, маральнага, фізічнага ціска на палітычных зняволеных, на твоё здароўе, на твоё самаадчуванне, з тым, каб знішчыць себе там індывідуальнасць твою знішчыць, вось, пераўтварыць себе ў такога як бы, маўклівага раба. Вось. І гэтая сістэма зараз ужо адточана да дасканаласці. Вось. Яна вельмі нагадвае тое, што было ў савецкія часы, ў сталінскія часы. Это постсталінская сістэма ў Беларусі, зараз яна квітнее. Вось. Таму і былі, ёсць вот гэтыя новыя моманты, на жаль, яны не ў лепшы бок звязаныя. Адзінае, што лепшае, чым было лягчэй, напрыклад, для мяне, это тое, што калі ты ў калоніі там сидзіш не адзін з палітычных зняволеных, і зараз все калоніі забіты этымі палітычнымі зняволенымі, заўсёды ёсць людзі, да якіх ёсць пэўны давер, з кім ты можаш паразмаўляць, ад якіх можаш атрымаць інфармацыю ці перадаць інфармацыю, калі чалавек там вызваляўся, напрыклад, на волю, пра тое, што ў цябе все нормально, хаця бы там вельмі так коротко. Вось этой моманты солідарнасці паміж палітычнымі зняволенымі ў турме, это новае тое, што ёсць. Бо той раз, калі я сидзеў 10 гадоў таму, нас тады на пальцах можна было пералічыць. А зараз тысячы беларусаў знаходзяцца вось у такой сітуацыі палітычных зняволеных. Алесь, як вы даведаліся пра тое, што вы атрымалі Нобелевскую прэмію міра? Так, я даведаўся пра гэта у калідоры СІЗО, вось, ад іншых палітзняволеных, ад іншых зняволеных, якія стаялі, што як быццам бы табе далі Нобелевскую прэмію. Но праз некалькі хвілін, калі я сустрэўся там з адвакаткай, яна сапраўды пацвердзіла гэтую навіну, і гэта было абсалютна нечакана для мяне.
Хаця я быў у гэтым спісе вылучэнцаў на Нобелевскую прэмію, там, якіх там заўсёды кожны год там больш за 200 асобаў, звычайна, арганізацый, асобаў. Не адзін раз я ў гэтым спісе быў, але заўсёды это было вельмі малыя шансы, улічваючы і колькасць людзей, і тыя праблемы, якія ёсць, якімі яны займаюцца, якія вырашаюць. Это насамрэч было амаль немагчыма атрымаць Нобелевскую прэмію. Я ставіўся заўсёды да этого вельмі спакойны, як да чагосьці, тое, што рэальна ніколі не будзе, скажам. І калі гэта адбылося, я быў просто шакаваны, скажам так. Я быў пэўным такім адчуваны, не паверыў спачатку. Это не можа быць, але ўсё ж такі, як бы рэчаіснасць аказалася, што гэта сапраўды так, і што сітуацыя наша, сумная сітуацыя, бо Нобелевскую прэмію далі не за нашы нейкія рэальныя поспехі, а за тое, што за той гераізм, я сказаў бы, масавы гераізм, які праяўлялі беларусы падчас гэтых масавых акцый 20-го года, пра жаданне да свабоды, да справядлівасці, якое выказалі мільёны беларусаў, і пра тая штодзённая праца шматгадовая, якую рабіла грамадзянская супольнасць Беларусі і праваабаронцы канкрэтна. Все гэта разам. І плюс кантэкст этой прэміі, таму што адначасова гэтую прэмію разам са мной атрымалі таксама і праваабаронцы і расійскія, і украінскія. Мы, беларусы, апынуліся фактычна ў гэтым кантэксце украінска-расійскай вайны, і гэта наша прывязанасць да сітуацыі, палітычнай сітуацыі, грамадскай сітуацыі ў нашым рэгіёне, яна застаецца і дасюль. Мы зараз знаходзімся ў стане фактычна вайсковага становішча ў Беларусі, хоць оно не абвешчана, але з тым, як дзейнічаюць улады, это рэальнае вайсковае становішча. І это пастаянная пагроза, скажем, вайны, якая нікуды не дзелася. Хаця ідуць размовы пра мір, але рэальна вайна працягваецца, і ввогуле перспектыва міра на бліжэйшы час яны вельмі такія размытыя, незразумелыя, што будзе далей праз 5, праз 10 гадоў. Яны застаюцца. Таму гэта все вельмі сур'ёзныя выклікі, якімі я асабіста буду займацца ў бліжэйшы час, таксама па меры сваіх магчымасцяў. Ці ўжо Нобелевскі камітэт звязаўся з вамі? Гэта яны зрабілі сваю заяву, і мы павінны звязацца самі з імі ў самы бліжэйшы час. Я вельмі ўдзячны і Нобелевскаму камітэту, зразумела, за і гэтую прэмію, за тое, што яны не забываліся ні пра мяне, ні пра маю сям'ю ўсе гэтыя 3 гады, пакуль я знаходзіўся ў зняволенні. Ваша прамова на судзе усіх так уразіла гэтым гуманізмам. Вы казалі пра нацыянальны дыялог, пра прымірэнне. Як сярод гэтых нечалавечых умоваў, пра якія вы распавядаеце ў турме, вы знайшлі ў сабе так шмат гуманізма? Гэта наша рэчаіснасць. Тое, што зараз рэжым не ідзе ні на якія перамовы, ввогуле для іх пытання дыялога не існуе. Таму што для іх ёсць пытанне захавання ўлады, і задушэння усялякай іншай думкі, усялякай альтэрнатывы, палітычнай, грамадскай, культурнай, любой. Зараз в апазіцыі знаходзіцца і культурная, вся складаючая нашага грамадства. Беларуская мова зараз, яна з'яўляецца фактычна лейблам апазіцыйнасці. Это стало так, як было ў савецкія часы колісьці. Калі ты размаўляў па-беларуску, значит, ты быў нацыяналіст. Я гэта яшчэ перажываў у 80-е гады. Зараз мы з гэтым сутыкаемся ўсім. Все, што не адпавядае гэтай сталінска-савецкай сістэме, оно ўспрымаецца як варожае. Але нават па-за гэтай уладай, якая раней ці пазней сыдзе, я ў гэтым перакананы, праблема расколанасці беларускага грамадства у нас застаецца. Частка людзей у нас застаецца ментальна выхаваная ў такім савецкім часе, і мы, хочучы зменаў, мы павінны іх улічваць. Мы ж не будзем іх заганяць у канцлагеры, мы не будзем іх рэпрэсіраваць, я спадзяюся, так, як это было ў дачыненні да нас. Мы павінны жыць адным народам. Мы павінны гэта ўлічваць, тыя разнавектарнасць і разнапланавасць нашага народа, калі мы хочам, каб беларусы захаваліся як адзінае цэлае. Уладзімір Лабковіч учора на прэс-канферэнцыі распавёў, што яго першы званок быў не жонцы, а вам, і вы яму сказалі, што 4 гады адпачылі, цяпер трэба працаваць. І працуеце вы ўжо даволі шмат. Напэўна, у наступным годзе будзе 30 год вясне. Ці ёсць гэтаму канец? Ці ёсць наогул надзея на нейкую дэмакратычную Беларусь, якая паважае правы чалавека?
Ну, наше знаходження ў турме, на жаль, это было таксама нашай працай, таму што наше знаходжанне ў турме праваабаронцаў это як ніколі падкрэслівае вось тое, што нармальнай сітуацыі з правамі чалавека, з дэмакратыяй у краіне няма. Мы это выдатна разумелі, таму адпачынку па вялікім рахунку-то і не было. Вось это была просто такая праца, калі ты сядзіш, як бы нічога не робіш, але тым не менш ты ўсё роўна працуеш. Вось. Ты знаходзішся ў працэсе вось гэтым, скажам, то, якое перажывае ўсё беларускае грамадства. І мы не бачым пакуль, што святла ў гэтым тунэлі, але мы мусім ісці наперад, бо пэўна, што гэта святло ёсць, бо тыя народы, якія жывуць вакол нас, яны таксама перажывалі драматычныя часы, вельмі непростыя перыяды ў сваім жыцці. Гэта і нашыя суседзі, літоўцы, палякі, латышы і далейшыя суседзі. Вось гэта ўсё датычыць і украінцы, якія зараз перажываюць, але імкненне да справядлівасці, да праўды, да нейкага нармальнага вось атмасферы ў грамадстве, оно не вынішальна. Мы это бачылі ў 20-е гады, што сказалі мільёны беларусаў тады, што яны хацелі. І мы гэта не павінны забываць. Гэтыя людзі нашы, яны нікуды не дзеліся. І мы з'яўляемся часткай гэтых людзей. Вось. Таму хочаш, не хочаш, ну, я думаю, што, канешне ж, мы, улічваючы гэту надзвычай складаную і драматычную сітуацыю, якая зараз развіваецца ў Беларусі, тым не менш, я асабіста перакананы ў тым, што мы павінны і працягваць сваю працу, і што раней ці пазней яна дае свой добры плён. Што вам дапамагло вытрымаць усе гэтыя жудасныя выпрабаванні турмы? Гэта магутная салідарнасць, магутная падтрымка і ад простых зняволеных, якія там сидзелі, якія не палітычныя, але багата з іх падтрымлівала нас, яны як бы нас падтрымліваюць. Вось. І ад беларускага грамадства, ад міжнароднай грамадскасці. Мы вельмі ўдзячныя за гэтую падтрымку. Я асабіста заўсёды адчуваў сябе як бы так, ну, забяспечаны, так, сейф, скажем так, у бяспецы, вось, дзякуючы гэтай падтрымцы. Без яе было б значна цяжэй.